есть кровать, подушки, тут есть одеяло, два одеяла таких, тут одно одеяло и тут еще одно одеяло, чтобы, ну, не холодно. Кому холодно, то еще этими накрываются. Тут мы ложим, ну, для мытья. У меня здесь лежит мочалка, шампунь и паста со щеткой. Здесь у меня контейнер и зарядка. 11-гадовая пінчанка Віка Ляўковіч з энтузіязмам знаёміць нас з бытавымі умовамі і ўражаннямі ад жыцця ў лесе. Прызнаецца, такі вопыт першы, і пакуль усё падабаецца. Палатачны лагер «Сталкер», дзякуючы якому гарадскія дзеці 9 дзён жывуць у новых нетыповых умовах, працуе ўжо другі месяц. Новы від летняга адпачынку ў дзіцячым аздараўленчым цэнтры «Світанак» прапанавалі сёлета ўпершыню. Детей привезли живых-здоровых, и мы должны их отправить родителям то же самое, живых и здоровых. Вы, как видите, все здесь сделано грамотно, то есть и культурно все как надо по инструкциям. Наколькі дакладна, а галоўнае, бяспечна арганізавана знаходжанне дзяцей у лагеры, праверылі спецыялісты МНС. Мы видим, что здесь палаток немного, они находятся на территории санатория. Есть они обеспечены огнетушителями, персонал обучен правилам пожарной безопасности, проинструктированы. Электричества у них нету. Место, где проводят вечер, кострище, оно огорожено, осыпано песком, то есть нет распространения пламени. Зараз тут адпачывае 29 дзяцей ад 10 до 17 гадоў. З імі працуюць два выхавацеля і вопытныя інструктары па турызме. У праграме таксама заняткі на скаладроме і паласе перашкод, купанне ў возеры і сплаў на байдарках. Таццяна Бдуксім, Дзіяна Мішчук, Аляксандр Дзячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».